Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 13. Спадар Бонасье. Ва ўсім гэтым, як можна было заўважыць, быў замяшаны адзін персанаж, на якога, нягледзячы на яго хісткае становішча, мы, відаць, звярталі вельмі мала ўвагі. Гэтым персанажам быў спадар Бонасье, бо іначай спадар Бонасьё, шаноўны пакутнік палітычных і любоўных інтрыг, якія так цудоўна перапляталіся ў гэты галантны і рыцарскі перыяд. Чытач, магчыма, памятае, а можа і не памятае. На шчасце, мы абяцалі не выпускаць яго з-пад увагі. Афіцэры, якія арыштавалі яго, правялі яго проста ў бастылію, дзе ён, дрыжучы, прайшоў паўз групу жаўнераў, якія зараджалі свае мушкеты. Адтуль яго ўвялі ў паўпадземную галерэю. Ён стаў аб'ектам самых грубых абразаў і абыходжання з боку тых, хто яго прывёў. Афіцэры зразумелі, што маюць справу не з шляхетным чалавекам, і паводзіліся з ім як з сапраўдным селянінам. Прыкладна праз паўгадзіны прыйшоў пісар, каб пакласці канец яго пакутам, але не турбоце, і аддаў распараджэнне адвесці спадара Бонасье ў пакой для допытаў. Звычайна вязняў дапытвалі ў іх камерах, але яны не зрабілі так са спадаром Бонасье. Двое ахоўнікаў, якія суправаджалі гандляра, прымусілі яго перасекчы двор і ўвайсці ў калідор, у якім стаялі яшчэ трое ахоўнікаў, якія адчынілі дзверы і бесцырымонна ўпіхнулі яго ў нізкі пакой, дзе адзінай мэбляй былі стол і стул. Камісар сядзеў на стуле і нешта пісаў за сталом. Двое ахоўнікаў падвялі зняволенага да стала і па знаку камісара адышлі далей, каб нічога не чуць. Камісар, які да гэтага часу трымаў галаву схіленай над паперамі, падняў позірк, каб паглядзець, з кім яму давядзецца мець справу. Гэты камісар быў чалавекам вельмі адштурхвальнага выгляду, з вострым носам, жаўтаватымі і выцягнутымі шчакоўнымі косткамі, маленькімі, але праніклівымі вачыма і выразам твару, што адначасова нагадваў тхора і ліса. Ягоная галава, якая трымалася на доўгай і гнуткай шыі, высоўвалася з-пад ягонай вялікай чорнай мантыі, пагойдваючыся, як чарапаха, што высоўвае галаву з панцыра. Ён пачаў з таго, што спытаў у спадара Бонасье ягонае імя, узрост, становішча і месца жыхарства. Абвінавачаны адказаў, што яго завуць Жак Мішэль Бонасье, што яму 51 год, ён былы гандляр і пражывае на вуліцы Фасуае, дом нумар 14. Камісар, замест таго, каб працягваць допыт, пачаў доўгую прамову пра небяспеку, якая чакае нікому невядомага грамадзяніна, калі ён умешваецца ў дзяржаўныя справы. Ён ускладніў гэты ўступ выкладаннем, у якім апісаў уладу і дзеянні кардынала. Гэта непераўзыдзенага міністра, пераможцы мінулых дзяржаўных дзеячаў і прыкладу для будучых. Пасля гэтай другой часткі сваёй прамовы, зірнуўшы сваімі драпежнымі вачыма на няшчаснага Бонасье, ён загадаў яму задумацца пра сур'ёзнасць свайго становішча. Гандляр ужо ўсё перадумаў. Ён праклінаў той момант, калі спадар Лапорт вырашыў ажаніць яго з сваёй крэсніцай, і асабліва той момант, калі яна была прынятая ў якасці гаспадыні каралеўскай бялізны. Насамрэч, характар спадара Бонасье быў глыбока эгаістычным, звязаным з прагнасцю і падмацаваным крайняй баязлівасцю. Каханне да сваёй маладой жонкі было для яго другасным пачуццём і не магло перамагчы тыя першасныя якасці, пра якія мы толькі што згадалі. Бонасье сапраўды задумваўся над тым, што яму сказалі. «Але, пане камісар!» – спакойна пачаў ён. «Уявіце, што я ведаю і ацэньваю, як ніхто іншы, заслугі гэтай непераўзыдзенай велічы, якой мы маем гонар падпарадкоўвацца». «Сапраўды?» – з недаверам запытаўся камісар. «Калі гэта так, як жа вы апынуліся ў бастыліі?» «Як я сюды трапіў, або дакладней, чаму я тут?» – адказаў Бонасье. «Гэта цалкам немагчыма для мяне растлумачыць, бо я сам не ведаю, але, напэўна, не за тое, што я, па крайняй меры, свядома зрабіў нешта супраць пана кардынала. Тым не менш, вы павінны былі ўчыніць злачынства, бо вас абвінавачваюць у дзяржаўнай зрадзе». «Дзяржаўная здрада?» – у жаху закрычаў Бонасье. «Як бедны гандляр, які ненавідзіць гугенотаў і пагарджае іспанцамі, можа быць абвінавачаны ў дзяржаўнай здрадзе?
Падумайце, спадар, гэта цалкам немагчыма. Спадар Банасье, сказаў камісар, гледзячы на абвінавачанага так, быццам яго маленькія вочы маглі бачыць у самую глыбіню душы. У вас ёсць жонка? Так, пане, дрыжачым голасам адказаў гандляр, адчуваючы, што зараз справа стане сапраўды складанай. Гэта значыць, была. Як гэта была? Што вы з ёй зрабілі? Яе выкралі, пане. Выкралі? Па гэтым Банасье зразумеў, што справа ўскладняецца. Яе выкралі, дадаў камісар. І вы ведаеце таго, хто гэта зрабіў? Я думаю, што ведаю. Хто ён? Памятайце, я нічога не сцвярджаю, спадар камісар, я толькі падазраю. Каго вы падазраеце? Адказвайце смела. Спадар Банасье апынуўся ў неверагоднай разгубленасці. Ці варта было яму адмаўляць усё, ці расказаць усю праўду? Калі ён будзе ўсё адмаўляць, гэта можа падацца падазроным, быццам ён ведае занадта шмат, каб прызнацца. Калі ж ён скажа ўсё, гэта можа паказаць яго добрую волю. Урэшце ён вырашыў прызнацца. «Я падазраю, — сказаў ён, — высокага смуглага чалавека з высакароднай выправай, які выглядае як вялікі пан. Ён некалькі разоў сачыў за намі, калі я чакаў сваю жонку ля варотаў Лувра, каб вы суправадзіць яе дадому». Камісар, здавалася, адчуў нейкую трывогу. «Яго імя?» — запытаўся ён. «О, наконт імя я нічога не ведаю, але калі я зноў яго ўбачу, то адразу пазнаю, магу паклясціся, нават сярод тысячы чалавек». Твар камісара зрабіўся яшчэ больш хмурым. «Вы пазнаеце яго сярод тысячы?» — працягнуў ён. «Гэта значыць...» — крыкнуў Банасье, які зразумеў, што дапусціў памылку. «Гэта значыць...» «Вы сказалі, што пазнаеце яго», — сказаў камісар. «Гэта выдатна, і на сёння гэтага дастаткова. Перш чым рухацца далей, трэба паведаміць камусьці, што вы ведаеце таго, хто выкраў вашу жонку». «Але я ж не сказаў, што ведаю яго!» — у роспачы закрычаў Банасье. «Я наадварот сказаў...» «Адвядзіце вязня!» — сказаў камісар двум ахоўнікам. «Куды яго змясціць?» — запытаўся галоўны. «У падзямелля». «У якое?» «О божа, у першае, якое знойдзецца, галоўнае, каб было бяспечна», — сказаў камісар з такой абыякавасцю, што бедны Банасье адчуў холад у сэрцы. «Бяда, бяда», — сказаў ён сам сябе. «Мая жонка, відаць, зрабіла нейкае страшнае злачынства. Яны думаюць, што я яе саўдзельнік і пакараюць мяне разам з ёй. Яна, напэўна, пра ўсё расказала. Жанчына такая слабая. Падзямелля. Першае, якое знойдзецца, вось і ўсё. Ноч прыляціць хутка, заўтра кола, шыбеніца. Божа, божа, злітуйся нада мною». Не звяртаючы аніякай увагі на скаргі спадара Банасье, на якія, зрэшты, яны, відаць, былі ўжо звыклыя, двое жаўнераў узялі яго пад рукі і вывелі, у той час як камісар у спешцы пісаў ліст і даручыў яго афіцэру. Банасье не мог заплюшчыць вачэй. Не таму, што падзямелле было такім непрыемным, а таму, што яго трывога была занадта вялікая. Усю ноч ён сядзеў на сваёй лаўцы, здрыгаючыся пры найменшым гуку. А калі першыя прамені сонца праніклі ў яго камеру, світанак падаўся яму змрочным і пахмурным. Раптам ён пачуў, як адчыняюцца засаўкі, і з жахам уздрыгнуў. Ён думаў, што за ім прыйшлі, каб павесці на пакаранне. Таму, калі замест чаханага ката ён убачыў толькі свайго ўчорашняга камісара з пісарам, ён быў гатовы іх абняць. «Ваша справа ўскладнілася. З учарашняга вечара, мой добры чалавек, і я раю вам казаць усю праўду, бо толькі ваша раскаянне можа змякчыць гнеў кардынала». «Я гатовы расказаць усё!» — закрычаў Банасье. «Па крайней меры, усё, што ведаю. Пытайцеся, я прашу вас». «Дзе ваша жонка, перш за ўсё?» «Як жа, ці я вам не казаў, што яе выкралі?» «Так, але ўчора о 5 гадзіне вечара, дзякуючы вам, яна ўцякла». «Мая жонка ўцякла?» — закрычаў Банасье. «Ах, няшчасная! Спадар, калі яна ўцякла, дык я тут ні пры чым, клянуся». «Што ж вы рабілі ў пакоі спадара Д'Артаньяна, вашага суседа, з якім мелі працяглую размову на працягу дня?» «Ах так, спадар камісар, гэта праўда, я пайшоў да спадара Д'Артаньяна». «З якой мэтай?» «Каб прасіць яго дапамагчы мне адшукаць маю жонку.
Я верыў, што маю на гэта права. Аказалася, што я памыліўся, і я прашу прабачэння. І што адказаў вам спадар Д'Артаньян? Ён абяцаў дапамагчы мне, але, як высветлілася, ён мяне падманваў. Вы падманваеце правасуддзе. Спадар Д'Артаньян заключыў з вамі змову. І, дзякуючы гэтаму, разагнаў паліцыю, якая арыштавала вашу жонку, і схаваў яе ў бяспечным месцы. Спадар Д'Артаньян выкраў мою жонку? Што вы мне кажаце? На шчасце, спадар Д'Артаньян знаходзіцца ў нас, і вы будзьце з ім сутыкнёныя тварам да твару. Клянуся, я нічога не маю супраць, закрычаў Банасье. Я нават буду рады зноў бачыць знаёмага. Прывядзіце спадара Д'Артаньяна, згадаў камісар ахоўнікам. Двое вартавых увялі Атоса. Спадар Д'Артаньян, звярнуўся камісар да Атоса. Раскажыце ўсё, што адбылося паміж вамі і гэтым чалавекам учора. Але, закрычаў Банасье, гэта не спадар Д'Артаньян. Што? Не спадар Д'Артаньян? Усклікнуў камісар. Ні ў якім разе, адказаў Банасье. Як завуць гэтага спадара? Спытаў камісар. Я не ведаю. Як? Вы яго не ведаеце? Не. Вы яго ніколі не бачылі? Бачыў, але не ведаю, як яго завуць. Ваша імя? Спытаў камісар. Атос, адказаў мушкецёр. Але гэта ж не чалавечае імя, гэта назва гары. У роспачы сказаў допытчык, які пачаў губляць самавалоданне. Гэта маё імя, спакойна адказаў Атос. Але вы казалі, што вас завуць Д'Артаньян. Я? Так вы. Калі мне сказалі, вы спадар Д'Артаньян, я адказаў, вы так лічыце? Ахоўнікі былі ўпэўненыя. Я не хацеў ім супярэчыць. Акрамя таго, я мог памыляцца. Спадар, вы абражаеце правасуддзе. Зусім не, спакойна адказаў Атос. Вы спадар Д'Артаньян. Вы самі зноў гэта кажаце. Але я вам кажу, спадар камісар, усклікнуў Банасье. Спадар Д'Артаньян – гэта мой кватарант, хоць ён мне і не плаціць за кватэру. Я ведаю яго добра. Спадар Д'Артаньян – малады чалавек, якому ледзь 19 ці 20 гадоў, а гэтаму спадару прынамсі 30. Спадар Д'Артаньян служыў у гвардыі спадара дэ Сесара, а гэты чалавек у мушкецёрах спадара дэ Трэвіля. Паглядзіце на яго уніформу, спадар камісар, паглядзіце на яго уніформу. Гэта праўда, прамармытаў камісар. Божа мой, гэта праўда. У гэты момант дзверы раптам адчыніліся, і вартаўнік увайшоў, перадаўшы камісару ліст. Ах, няшчасная жанчына, усклікнуў камісар. Што? Аб кім вы кажаце? Не пра маю жонку, спадзяюся. Наадварот, пра яе. Ваша справа выглядае кепска. Але, сказаў зрушаны гандляр, тлумачце, як мае асабістыя справы могуць пагоршыцца ад таго, што зрабіла мая жонка, пакуль я тут. Таму што тое, што яна робіць, з'яўляецца часткай агульнага плана, распрацаванага вамі абодвума, д'ябальскага плана. Клянуся, спадар камісар, вы памыляецеся. Я нічога не ведаю пра дзеянні мае жонкі і цалкам ад іх адмаўляюся. Калі яна здзейснила якую-небудзь дурноту, я адракаюся ад яе. Ах, сказаў Атос камісару. Калі я вам больш не патрэбен, адпраўце мяне куды-небудзь. Ваш Банасье невыносны. Камісар зрабіў жэст, указваючы на Атоса і Банасье. Ахоўваць іх яшчэ пільней. І ўсё ж, сказаў Атос з звыклай спакойнасцю. Калі гэта справа спадара Д'Артаньяна, я не бачу, чаму павінен адказваць за яго. Рабіце, што я загадаў, крыкнуў камісар. І трымайце ўсё поўнай таямніцы, вы мяне зразумелі? Атос паціснуў плячыма і пайшоў за вартавымі, а Банасье стагнаў настолькі жаласна, што мог бы расстанавіць сэрца тыгра. Яго зноў замкнулі ў тым жа падзямеллі, дзе ён правёў ноч. Увесь дзень Банасье плакаў, як сапраўдны гандляр, які ніколі не быў ваенным чалавекам. Каля 9 вечара, калі ён ужо сабраўся класціся спаць, ён пачуў крокі ў калідоры. Дзверы расчыніліся, і з'явіліся вартаўнікі. «Ідзіце за мной», – сказаў афіцэр, які падышоў ззаду да вартавых. «Ісці за вамі?» – закрычаў Банасье. «Ісці за вамі ў такі час? Куды, божа мой?» «Туды, куды нам загадана вас даставіць». «Але ж гэта не адказ!» «Гэта адзіны адказ, які мы можам вам даць». «Ах, божа мой!» – прамармытаў бедны гандляр.
Цяпер я сапраўды загінуў. І ён без аніякага супраціву пайшоў за вартавымі, якія прыйшлі за ім. Яго правялі тым жа калідорам, што і раней. Ён перайшоў адзін двор, затым другі бок будынка. Нарэшце, каля брамы ўваходнага двара ён убачыў карэту, акружаную 4 вартавымі на конях. Яго пасадзілі ўнутр, афіцэр размясціўся побач, дзверы замкнулі, і яны апынуліся ў качанай турме. Карэта рушыла з хуткасцю жалобнай працэсіі. Скрозь шчыльна зачыненыя вокны вязень мог бачыць толькі дамы і брукаванку. Але, будучы сапраўдным парыжанінам, Банасье пазнаваў кожную вуліцу па слупах, шыльдах і ліхтарах. Калі яны пад'ехалі да Сен-Поль, месца, дзе асуджаных з Бастыліі каралі смерцю, ён амаль страціў прытомнасць і двойчы перахрысціўся. Ён быў упэўнены, што карэта спыніцца там, але яна працягвала свой шлях. Яшчэ большы страх ахапіў яго, калі яны праехалі міма могілак Сен-Жан, дзе хавалі дзяржаўных злачынцаў. Аднак адна рэч яго крыху супакоіла. Ён прыгадаў, што перад пахаваннем звычайна адсякалі галаву, і, на шчасце, адчуў, што яго галава яшчэ на месцы. Але калі карэта павярнула на Грэўскую плошчу, і Банасье ўбачыў востры дах ратушы, праехаўшы пад аркай, яму падалося, што яго лёс вырашаны. Ён хацеў спавядацца афіцэру, але той адмовіўся яго слухаць. І Банасье стаў галасіць так жаласна, што афіцэр прыгразіў яму, што калі ён не перастане, яму закладуць рот кляпам. Гэтая пагроза крыху супакоіла Банасье. Калі б яго сапраўды збіраліся пакараць на Грэўскай плошчы, то навошта было б яго заглушаць? Карэта, аднак, не спынілася на гэтым злавесным месцы. Заставалася яшчэ адно страшнае месца — Круа-дю-Трауар, празванае крыжом здрадніка. Карэта рухалася менавіта туды. Цяпер ужо не заставалася ніякіх сумневаў. Менавіта каля крыжа здрадніка звычайна каралі менш значных злачынцаў. Банасье спадзяваўся, што ён варты больш шляхетнай смерці на Сен-Поль ці Грэўскай плошчы. Але, мабыць, яго шлях і лёс мусілі скончыцца тут. Ён яшчэ не бачыў жахлівага крыжа, але здавалася, што ён вось-вось паўстане перад ім. Калі карэта наблізілася на 20 крокаў, ён пачуў шум натоўпу, і яна раптам спынілася. Гэта стала апошнім ударам для беднага галантарэйшчыка, які быў перапоўнены страхам і перажыткамі апошніх гадзін. Ён выдаў слабы стоган, падобны на апошні ўздых паміраючага, і страціў прытомнасць.